Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, вы можете і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. З 1 кастрычніка па новых тарыфах пачынаюць лічыць ацяпленне і газ тым, хто трапіў у спісы так званых дармаедаў, складзеных у адпаведнасці са змененым дэкрэтам нумар 3, канчатковай адмены якога не здолелі дамагчыся ні з дапамогай акцый пратэстаў, ні праз скаргі, якія складалі праваабаронцы. Ці магчыма дабіцца выключэння са спісаў дармаедаў, ці з'яўляюцца розныя тарыфы для грамадзян Беларусі парушэнням іх правоў, як прафсаюзы ацэньваюць праўкі, унесеныя ў працоўны кодекс, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Гэта сябра Савета прафсаюза работнікаў радыёэлектроннай прамысловасці Андрей Стрыжак і праваабаронца Леонид Судаленко. Добрый дзень, шановное гаспадарства. Добре. Вітаю, Зміцер, вітаю, шановні глядачі і слухачі. Давайте з самага пачатку, так і да гэтага абноўленага дэкрэта нумар 3 і звернемся. На вашу думку, тое, што мы сёння маем, нам же ж нібыта быў дэкрэт нумар 3, потым ён ужо неяк там па-іншаму пачаў называцца, ён ужо не антыдармаедскі, а там іншы, але тое, што будзем мець, это лічэнне па розных тарыфах для розных людзей, гэта атрымліваецца такая рэінкарнацыя дэкрэта нумар 3. Андрей. Я думаю, Леонид может отказать это питание. Так, по версии 2017 года дэкрэт номер 3 зваўся менавіта як дармаедскі дэкрэт. Версія 2019 года редакцыя гэтага года гучыць як працаздольныя, не занятыя ў эканоміцы. Дык вось тыя, хто папаў у гэтую базу працаздольных, не занятых у эканоміцы, по версіі ўлады, гэта каля 500 000 чалавек. Дарэчы, яны менавіта з 1 студзеня гэтага года ўжо плацяць павышаны тарыф, які, дарэчы, у 5,5 раз за падагрэў гарачай вады, а з 1 кастрычніка сюды дабаўляюцца такія опцыі ў жыроўку, як газазабеспячэнне ды падача цепла ў кватэры. Мы ўжо казалі, што гэтыя паслугі ў гэтым годзе для тых, хто папаў у базу працаздольных ды не занятых у эканоміцы, падаражаў у 5,5 раз. Мы лічым, што гэта не вытрымае ні адзін сямейны бюджэт такой нагрузкі. Да? Але вось у працэсе, зноў жа, у працэсе Марыя Тарасенко супраць гэтага дэкрэту, які праходзіў вясной гэтага года, мы ўбачылі, што ўлада як бы так рэзка тут не паступае, напэўна, навучылася разам з намі. Яна дала з пачатку года гарачую ваду і глядзіць, як павядзе сябе беларус, той, які знаходзіцца ў гэтай базе. Ці выйдзе ён на вуліцы пратэставаць. Выйшла толькі Марыя Тарасенко ў Гомелі з зыскам, да, і патрабавала ўсё ж выключыць яе з гэтых баз. Больш ніхто. Я, які прадстаўнік, дарэчы, і Андрей, мой калега, таксама прадстаўлялі яе інтарэсы ў судзе. Што мы бачылі? Прыйшло 20 чалавек, не больш таго. Мы бачым, што у людзей няма пратэснага настрою, каб дабівацца адмены гэтага дэкрэту. А я ўжо казаў, без пратэстаў ніякіх адмен не будзе. Мы сталі сведкамі недавно, як кіраўнік дзяржавы заявіў, што перагнулі палку ў наркотычных гэтых артыкулах, да, крымінальных. Але ж за гэтым прызнаннем стаялі пратэсты гэтых сваякоў і маці гэтых людзей, якіх адправілі туды на доўгія тэрміны, да, за наркотыкі. То бок быў пратэст, і ўлада звяртае на яго ўвагу. У 2017 годзе быў пратэст, і ўлада ўсё ж адмяніла гэты падатак на незанятасць. Але вось у новай рэдакцыі ўлада вырашыла камунальныя паслугі прадаваць у 550% даражэй тым, хто знаходзіцца ў гэтай базе. Андрей, вось ад спадара Леоніда прагучала такая фраза, як «нема пратэстных настрояў». Але можа справа не ў адсутнасці пратэстных настрояў, а справа ў тым, што сапраўды былі нейкія хібы,
недапрацоўкі ў дэкрэта нумар 3. Зараз перапрацавалі яго, абноўлены дэкрэт, які адпавядае ўсім патрабаванням, які нармальны і ў адпаведнасці з якім трэба жыць і дзейнічаць. Ну тут калі можна прыгадаць першую эдыцыю, першую рэдакцыю гэтага дэкрэта, то мы можам прыгадаць, што ён быў створаны для таго, каб удзельнічалі амаль 500 000 чалавек у так званым фінансаванні дзяржаўных выдаткаў. І калі глядзець, ва што перарадзіўся гэты дэкрэт зараз, і як ён зараз выглядае, як ён працуе, то атрымліваецца, што гара нарадзіла мыш. Тыя выдаткі, якія былі затрачаны на прасоўванне гэтага дэкрэта, тыя сацыяльна-эканамічныя пратэсты, якія былі, тая нестабільнасць, якая ў дзяржаве ўзнікла з-за таго, што гэты дэкрэт быў прыняты, яны абсалютна неадэкватныя таму, што зараз ёсць. Калі мы з Леанідам вялі гэты працэс з Марыяй Тарасенко, у Гомелі у нашы рукі трапіў спіс дармаедаў, якія унесеныя вось ужо канчаткова ў базу, якім будзе выстаўлены гэты рахунак за ваду, за газ і за ацяпленне. І гэта не Гэта рэспубліканскі спіс? Не, раённы. Аднаго з раёнаў горада Гомеля, Гомель гэта каля 500 000 насельніцтва, атрымліваецца 150-200 тысяч у гэтым раёне жыве, і гэта не десяткі тысяч чалавек, нават не тысячы чалавек, это сотні чалавек. І калі глядзець на ўсю краіну, то гэта, можа быць, нейкія 10-15 тысяч чалавек, якія рэальна вось трапілі пад прэс гэтага дэкрэта. Я не кажу, што для гэтых людзей гэта не праблема, не кажу, што іх не трэба абараняць, але маштабы, да якіх свялося зараз імплементацыя і выкарыстанне гэтага дэкрэта, яны абсалютна неадэкватныя таму, што заяўлялася адразу. Лукашенко казаў, што усіх прыцягне да працы, але атрымалася, што гэта толькі 10-15 тысяч чалавек на ўсю Беларусь. Так дзе ёсць вынік гэтага дэкрэта? Чакайце, 10-15 тысяч чалавек, гаворым пра базу, у якой... 500 500 000. 480 тысяч чалавек. 480 тысяч чалавек, і ўсе яны будуць плаціць павышаныя там нейкія пэўныя паслугі жыллёва-камунальныя. Тут вельмі важны момант. База называецца патэнцыйна аднесеных да непрацуючых, але здольных працаваць. Атрымліваецца, што наша ўлада яшчэ год прамарнавала, спрабуючы паглядзець, хто ж іх рэальна працуе з гэтых людзей, а хто не працуе. І вось гэтыя громкія сітуацыі, калі дзяўчына, якая загінула падчас трагедыі на Немізе, дагэтуль лічыцца ва ўсіх дзяржаўных установах нашай IT-краіны, якая павінна мець электронныя базы на вышыні, лічыцца дагэтуль жывой, і вось таксама трапіла ў гэтую базу, і ёй прынеслі позву, каб яна плаціла гэтыя ўсе выдаткі. Это таксама вельмі добра ілюструе сітуацыю, што для іх гэтыя 500 000, яны не ведаюць гэтых людзей, што гэта за людзі. Леонид, хотели нешта дадаць? Да, я хацеў дадаць менавіта вось тое, ці як лёгка выйсці з гэтай базы, ці лёгка, да? Напрыклад, Марыя Тарасенко пайшла ў суд са скаргаю, а суд не ўзвудзіў гэтую справу, да? Сказаў, што гэтыя справы непадведамственныя для судоў, так? І тады Марія Тарасенко з нашай дапамогай звярнулася непасрэдна ў гэту дармаедскую так званую камісію з пытаннем аб вызваленні яе вось ад гэтай аплаты у 550% даражэй, чым, скажам, яна аплаціла ў снежні мінулага году, да? І ўлада яе вызваліла. То бок камісія вызваліла, але толькі на год. Да? На год. І камунальныя гэтыя службы зрабілі пераразлік, і яна ў гэтым годзе нармальна плоцяць, як і яе суседзі. Так? Але вось 1 студзеня 2020 года Марія Тарасенко зноў пападае ў гэтую базу. Так? І што ёй зноў рабіць? Звяртацца зноў да ўлады? Ці зноў ісці ў суд, зразумела, які не ўзбудзіць гэтую справу? Вядомы выпадкі, калі ў Гомелі, напрыклад, аднаго хлопца, які да нас звярнуўся на 3 месяцы, то бок на квартал толькі ўлада вызваліла ад аплаты. Да? Вядомы іншыя выпадкі, не менш як 5 выпадкаў, калі ўлада вызваляла пажыццёва, таму што знаходзіла для гэтага якіясьці абставіны. Напрыклад, стан здароўя таго ці іншага чалавека. У аднаго мужчыны знайшлі дзіця, якое не дасягнула 7-гадового ўзроста, што па дэкрэту прэзідэнта зноў жа з'яўляецца важнай падставай для таго, каб не знаходзіўся гэты чалавек у так званай туніяцкай гэтай базе. Іншыя выпадкі. Мы кажам аб тым, што ўлада зараз не вядзе сябе як слон у пасуднай лаўцы, так? А ўлада зараз разглядае больш пільна кожную сітуацыю, таму што зноў жа у гэтым дэкрэце ёсць такі тэрмін, як складаная жыццёвая сітуацыя. Што гэта азначае? Гэта азначае, паводле дэкрэту, сітуацыю, якую той ці іншы
інший грамадзянін, якога занеслі ў гэтую базу, не можа вырашыць сам. Я казаў пра здароўе, казаў пра іншыя абставіны. Як будзе пасля першага кастрычніка, калі зноў жа атрымаюць жыроўкі, а гэта ўжо недзе ў лістападзе прыйдуць жыроўкі вось на газ і на цеплазабеспячэнне, пабачым. Але пакуль мы бачым, што ўлада навучылася і ўжо збівае хвалю, любую хвалю пратэсных настрояў. То бок людзі не ідуць на вуліцу пратэставаць, як гэта было ў 17-м годзе. Значит, прымусілі людзей не выходзіць пратэставаць, не прымусілі, стварылі такія умовы не ісці пратэставаць, а ісці на паклон да ўлады у этой камісіі. Менавіта так. І зноў жа трэба падкрэсліць, што не ўсім тым 480 тысячам чалавек, пра якіх мы кажам, якія уключаны ў гэту базу, ўлада прад'яўляе, а прад'яўляе толькі уласніку жылля. Напрыклад, калі уласнік жылля маці пражывае з бацькам, абодва пенсіянеры, і ў іх ёсць сын, па версіі ўладаў, незаняты і працаздольны, то сыну не прад'яўляюць, таму што он не з'яўляецца ўласнікам. Прад'яўляюць толькі ўласнікам. А такіх, як сказаў вось Андрэй, у чыгуначным раёне горада Гомеля, адным з самых буйных раёнаў, дзе звыш 200 тысячаў чалавек пражываюць, налічылі 175 чалавек. Аб чым гэта кажа? Зноў жа гэта кажа аб тым, што ўлада здымае любыя пратэсныя настроі. Тым, што спусціла проста дэкрэт на тармазах. Ён не працуе так, як ён павінны быў працаваць. Але мне цікавы такі момант, вот не працуе, але колькі выдаткаў ад самага пачатку з'яўлення гэтага дэкрэта нумар 3 яшчэ на стварэнне гэтай базы, на стварэнне камісій, на там усе гэтыя рассылкі лістоў шчасця гэтым типа дармаедам. І па сённяшні дзень ці каштуюць гэтыя выдаткі таго, што дзяржава потым ад гэтых нібыта дармаедаў атрымае? Дзяржава відавочна хацела мець кантроль. Кантроль не мае коштаў, не мае цэны. Кантроль гэта тое, да чаго беларуская дзяржава дамагаецца увесь час свайго існавання. Яна хоча кантраляваць усе сферы чалавечага жыцця. І гэта мы бачым зараз і па тым самым новым скандальным нарматыўна-прававым актам па адтэрміноўках ад войска і па іншых рэчах. І адзіная тут магла быць мэта не грашовая, як сам Лукашенко заяўляў, што гэта мы не хочам з гэтага грошай сцягнуць, мы хочам, каб людзі працавалі, каб яны былі задзейнічаныя ў эканоміцы. Гэта такі, я не ведаю, постсавецкі, савецкі падыход управленцаў, якія думаюць катэгорыямі, што вось ёсць нейкія дармаеды, якія павінны працаваць. Калісьці ў Савецкім Саюзе быў такі артыкул крымінальнага кодексу. Вось у іх у галовах гэты артыкул, ён дагэтуль дзейнічае. Яны спрабуюць людзей прымусіць рабіць тое, што яны хочуць. А людзі будуць рабіць тое, што яны хочуць. І закон эканомікі таксама ніхто не адмяняў. Калі чалавека прымушаць да працы, то нічога з гэтага добрага не будзе. Ён не будзе добра працаваць, эканоміка не будзе ад гэтага развівацца. Але калі вот ўсё ж такі словы Леаніда пра тое, што пратэсных настрояў з нагоды гэтага дэкрэта няма, можна сказаць, што далей ужо ўсё. Людзі змірыліся, дэкрэт такі, як ён ёсць зараз, ён і будзе існаваць. Калі і будуць нейкія судовыя, там нейкія спробы вырашыць пытанне, то ад асобных людзей, а не нейкіх такіх пратэсных калон, маршаў. Каб былі вялікія пратэсныя настроі, павінна, каб гэты дэкрэт закрануў велізарную колькасць людзей. Як ягонае першае выданне, 480 тысяч, яны ўсе атрымалі гэтыя позвы. Гэта амаль як кожная сям'я ў Беларусі атрымала, не ведаю, гэта громкае параўнанне, як пахаронку альбо там позву на фронт ісці. І я размаўляў з паштальёнамі, якія працуюць у вёсках, і калі яны атрымлівалі гэтыя лісты, яны кідалі жребій, хто пойдзе іх разносіць, бо гэта вельмі дрэнная такая звестка для людзей, і людзі злаваліся, калі атрымлівалі. Цяпер гэтай сітуацыі няма, гэта не тыя колькасці людзей, і наўрад ці хтосьці, любое грамадства, яно такое, якое яно ёсць. І беларускае нічым не горш за амерыканскае ці якое іншае у пытаннях таго, што свая кашуля, яна бліжэй да цела. Калі цябе асабіста не тычыцца, то ты не пратэстуеш. Мы перарываемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што ў нас у гасцях Андрэй Стрыжак і Леанід Судаленко, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Працягнем праз хвіліну размаўляць пра зменены працоўны кодэкс. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Еврорадио. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Міністр Карпенка распавёў пра абавязковую далейшую адукацыю для дзевяцікласнікаў. Паводле Ігора Карпенкі норму аб усеагульнай сярэдняй адукацыі замест усеагульнай базавай утрымлівае новая рэдакцыя Кодэксу аб адукацыі. Гэты дакумент будзе разгледжаны ўжо новым парламентам на пачатку наступнага года. Атрымаўшы базавую адукацыю, падлетак сёння не можа выйсці ў самастойнае жыццё, бо яшчэ і ўзрост не дазваляе, сказаў у прыватнасці спадар Карпенка. Александр Лукашенко пахваліў праваахоўнікаў за хуткае раскрыццё справы аб нападзе на ювелірную краму «Яхант». У жніўні двое мужчын распылілі ў памяшканні крамы газ, звязалі прадаўцоў, забралі каштоўнасці на 1 000 000 рублёў, часткова прадалі ў Расію, часткова схавалі на кватэры сваяка. У чацвер кіраўнік дзяржавы паразмаўляў з міністрам унутраных справаў Юрыем Караевым пра згаданую гучную справу, пахваліў сілавікоў і папрасіў іх узнагародзіць. У Ташкент прывезлі для выпрабавання ў беларускі электробус. Узбецкія калегі хочуць даведацца, наколькі беларуская тэхніка будзе спраўджацца ва ўзбецкім клімаце. Калі ўсё будзе добра, то спецыяльная камісія прасочыць, як тэхніка будзе рэагаваць, і толькі пасля гэтага падпішуць рашэнне набываць беларускія электробусы альбо не. На набыццё экалагічных відаў транспарту узбецкія калегі выдаткавалі некалькі мільёнаў долараў. У гэтую пятніцу ўначы без ападкаў, днём у некаторых раёнах невялікія дажджы, тэмпература паветра ў дзень 18-24 вышэй за 0. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. З вами працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з праваабаронцамі, сябрамі прафсаюза РЭП Леонидом Судаленком і Андрэем Стрыжаком мы працягваем размову на тэму правоў рабочых, ну і ўвогуле людзей, грамадзянаў Беларусі. У першай частцы нашай праграмы мы абмеркавалі рэінкарнацыю дэкрэта нумар 3, а зараз я прапаную абмеркаваць прапанаваныя змены ў працоўны кодэкс. Все ж таки вы азнаёміліся з гэтымі зменамі і скажыце, з пункту гледжання праваабаронцаў, з пункту гледжання прафсаюзнікаў, тыя змены, якія туды будуць унесеныя, яны на карысць працоўнаму люду, як кажуць, ці найперш абараняюць правы наймальніка. Лібералізавалі працоўны кодекс ці наадварот? От ваши ацэнкі, Леонид. Ну, калі коротко, то я, як прадстаўнік незалежнага прафсаюзу, як прававы інспектор працы прафсаюзу, да, я скажу, что, конечно, гэта наступленне на правы, на тыя правы, якія десятигоддзямі ці стагоддзямі адваёўвалі прафсаюзы дзеля на карысць людзей наёмнай працы, да. Што ў нас адбывалася? У нас у краіне існаваў працоўны кодекс і паралельна прымались іншыя нарматыўна-правыя акты. У першую чаргу гэта сумнавядомыя дэкрэты прэзідэнта, да, аб працоўных кантрактах, ды іншыя дэкрэты, указы, іншыя нарматыўныя акты. Нават урад прымаў тыя ці іншыя пастановы, якія таксама тычыліся непасрэдна правоў ды абавязкаў людзей наёмнай працы. І вось тое, што існавала зараз у гэтым годзе, з усіх нарматыўных актаў яны вырашылі, урад краіны вырашыў унесці гэта ўсё ў працоўны кодекс. Працоўны кодекс яшчэ сёння дзейнічае ў старой рэдакцыі. У студзені, мабыць, 21 студзеня 2020 году, праз 6 месяцаў, да, пасля яго прыняцця ён будзе ўжо распаўсюджваць сваю сілу на ўсе працоўныя стасункі. Вось мы, прафсаюзнікі, кажам, што гэта ачерадное наступленне на працоўныя правы працоўнага народу. І, конечно, мы... Але, Леонид, погодитесь, вот просто так вот сказать, чарговое наступление, гэта такие агульные словы. Можно конкретно сказать, вот такая
такое новшество такое, гэта вот прывядзе до гэтага, абмяжоўвае такія правы? Ну, мы уже казали про галоўная праблема, что у нас сёння ўсё практычна эканамічна занято насельніцтва, якое працуе па найму, яно з'яўляецца кароткачасовымі працоўнымі. Раней гэта рэгулявалася тым же... Вы про контракты зараз кажаце? Конечно, про контракты. Гэта галоўнае, тому что, бачыце, калі няма упэўненасці ў тым, ці будзе са мной працягнуты контракт ці не, гэта вырашае не толькі мой лёс, як, напрыклад, главы сям'і, гэта вырашае лёс усёй маёй сям'і, уключаючы дзяцей. Я не могу планаваць крэдыты, я не могу планаваць сваю будучыню, я не могу дазволіць ці будаваць мне дом, ці пайсці в іпотэку, ці купіць на другасным рынку гэтую кватэру, як жыллёвыя праблемы вырашаць, як вырашаць праблемы дзяцей. Усё гэта вельмі завязана і вельмі ўплывае на жыццё простых беларусаў. Гэта так здаецца, ага, дэкрэт, гэта цывілізаваная форма найма на працу, па якім працуе ўвесь свет. Да, увесь свет працуе па кантрактах, але там ніколі няма такога, каб таго ці іншага чалавека выкінулі на вуліцу, прабачце за такое слово, як мяне калісьці, да? Не глядзячы на тое, што ў чалавека непаўнагадовыя дзеці, фактычна людзі аказваюцца на вуліцы. Так? Мы пра гэта кажам. Адзінае новае, што ў гэтым дэкрэце з'явілася, гэта цэлая глава аб самазанятасці. То есть працоўны кодекс стане рэгуляваць вось самазанятасць, у тым ліку і калі людзі працуюць на адлегласці ад сваіх наймальнікаў, выконваюць якіясьці заказы, да? І вось гэта глава з'явілася нова ў працоўным кодексе. Вось. Зноў жа гэты дэкрэт уже он фактычна імплементацыя адбылася ў нормы працоўнага кодекса. І гэта вельмі на нашу думку вельмі пагаршае і без таго не вельмі добрае становішча беларускага працоўнага насельніцтва. Я б яшчэ дадаў два пункта да таго, што сказаў мой калега. Гэта так званая магчымасць перадачы працоўных ад аднаго працадаўца да іншага. Канешне, у кодексе напісана са згоды, але мы ведаем, як гэтая згода атрымліваецца. Калі, напрыклад, вы сёння працуеце дзесьці ў падатковай інспекцыі альбо вось як зміцер толькі ў дзяржаўнай газеце альбо радыё, я думаю, што Еўрарадыё наўрад ці будзе такое рабіць, і прыходзіць нейкая разнарядка з выканкама, які кажа, у нас там недацереблён долгунец в нейкім там раёне, і ўсё, і чалавек паедзе на сельгас з працы, альбо будзе пастаўлены перад выбарам, ці ты падпісваеш кантракт, ці табе падпісваць кантракт на наступны перыяд, ці ты едзеш убіраць гэты лён, хаця ты гэта не павінны рабіць. Это першы момант, а другі момант гэта тое, што па новым кодексе чалавек цяпер можа працаваць у сваём адпачынку працоўным. Ну, гэта просто ні ў якія вароты не лезе, бо чалавек павінны адпачываць. Калі чалавек не адпачывае, то гэта выгаранне, прафесійная дэфармацыя і заўчасная смерць нават ад гэтага адбываецца. Так што, калі казаць пра канкрэтыку, у чым менавіта працоўны кодекс новай эдыцыі горш, то гэта вось такія прыклады. Ну, але як перафразуючы выказванне аднаго нашага вядомага чалавека, не ўсё дрэннае звязана са старым працоўным кодексам. Ўсё ж такі вот у новым, напрыкладу, ёсць такія нормы. От Андрэю будзе зразумела гэта норма. Калі у цябе нарадзілася дзіця, то бацька можа запатрабаваць, каб яму далі там 2 тыдні адпачынку там для дапамогі гадаваць дзіцё. Нармальная ж норма, здаецца. Ці яшчэ там, калі можна уладкоўваць на працу, на там удаленную працу, як там говорится. На адлегласці. Да, на адлегласці. Ну вот не ўсё ж дрэннае, нешта ж і добрае ёсць. Можа быць, я як бацька адкажу, калі ты ўжо там прыклад прывёў. Напрыклад, можна казаць пра паляпшэнне для маладых бацькоў сітуацыі, але гэта тычыцца толькі тых, хто працуе. Напрыклад, калі чалавек не мае сталага месца працы і хоча сысці ў адпачынак па ўходу за дзіцём, то гэта можа зрабіць толькі чалавек жаночага полу. Мужчына гэта зрабіць не можа. Таму гэтыя дэкаратыўныя змены, якія там на 2 тыдні, яны, в прынцыпе, ні на што не ўплываюць. Калі мы хочам казаць пра роўныя правы бацькоў у выхаванні дзяцей, то тады трэба глядзець, як робяць, напрыклад, скандынавы. У Швецыі гэта выглядае зусім па-іншаму. Там мужчына і жанчына пораўну дзеляць свае абавязкі па васпітанні дзіцяці. І гэта не выклікае ніякіх пытанняў. І яшчэ адзін важны момант. Калі беларуская дзяржава дойдзе з сваім разуменнем да таго, што маці і бацька роўныя ў магчымасцях выхавання сваіх дзяцей, знікне вельмі вялікая праблема, якая ёсць у маладых дзяўчын, якія не могуць уладкавацца на працу. Бо працадаўца кажа, ты сыдзеш у дэкрэт.
Окей, калі будуць такія змены, якіх я кажу, то ў дэкрэт можа сысці і малады бацька. І тады яны стануць роўнымі на рынку працы. Вось гэтыя змены могуць прывесці да чагосьці істотнага. Все одно все очернил. Скажите вот вы хоть что-нибудь доброе. Я скажу, что и тое законодаўство, якое дзейнічала до прыняцця вось гэтых паправак у працоўны кодекс, яно таксама не забараняла бацьку пры пэўных абставінах заходзіць у так званы дэкрэт, у дэкрэтны адпачынак. Усё гэта добра, да? Але ж мы кажам, што горшага больш, чым добрага, таму што, ну, напрыклад, як можна растлумачыць такое новае пакаранне працоўніка, дысцыплінарнае пакаранне я маю на ўвазе, як пазбаўленне прэміі не разовае на месяц, а на тэрмін до 12 месяцаў, то бок на год наперад таго ці іншага работніка, які штосьці здзейсніць, якісьці праступак дысцыплінарны, ну, спозніцца на працу, напрыклад, ці дзесьці штосьці зробіць іншае такое, вось, яго магчыма па новым кодексу, яго магчыма пазбавіць прэміі на тэрмін на цэлы год. Ну, хіба гэта, дзеля чаго гэта робіцца? У нас уже і так працоўны народ зажаты ў ціскі, налева-направа баіцца паглядзець, ніякай вольніцы няма, а дзяржава ўсё жыву заціскае і заціскае. І да чаго гэта вядзе? Гэта не вядзе да таго, каб людзі свабодна выбіралі сабе працу, таму што кожны сядзіць і дражыць і баіцца штосьці сказаць свайму начальніку, у тым ліку і пакрытыкаваць, калі, напрыклад, не забяспечвае той ці іншы наймальнік добрыя ўмовы працы, і тэмпературны рэжым, і ўсё астатняе на працоўных месцах, да? Людзі баяцца згубіць працу, таму што я кажу, што сёння, калі чалавек губляе працу, у выніку страдае ўся сям'я. Падсумоўваючы гэтыя две тэмы, якія мы закранулі, абноўлены дэкрэт нумар 3 і зменены працоўны кодекс, абодва гэтыя дакументы, як сказаў Андрэй, скіраваныя на тое, каб узмацніць кантроль над людзьмі. Змены у дэкрэце, змены ў працоўным кодексе, прафсаюзы імкнуцца, спрабуюць, робіць, што могуць у адстойванні правоў людзей, якія там парушаюцца гэтыя правы тым ці іншым чынам там з боку наймальнікаў, працадаўцаў ці дзяржавы. Але, наколькі я ведаю, змены чакаюць пэўныя і сам прафсаюз радыёэлектроннай прамысловасці, таму што ёсць два моманты. Ну, падыходзіць час справаздачна-выбарча сходу, ужо так бы мовіць, по статуте мусіць быць, ну і плюс такі нюанс, што ўсё ж такі лідар рэпа, спадар Федыніч, мае судзімасць і паводле гэтага прысуду не мае права займаць кіруючыя пасады. Я так разумею, што будзе нейкае пераабранне. І ёсць у мяне інсайт, але, можа быць, самі раскрыеце карты? Ну так, я, па-першае, хацеў бы сказаць, што насамрэч гэта праўда. У нас па статуце павінны адбыцца з'езд. Ягоную дату будзе аб'яўляць савет арганізацыі, які будзе збірацца для гэтага адмыслова. Пакуль яшчэ невядома, але прыблізныя тэрміны гэта красавік месяц 2020 году. І так, насамрэч, улада абмежавала двух нашых лідараў на права займаць кіроўчыя пасады. Гэта Ігор Комлік і Геннадзь Федыніч. Па прысудзе, якія яны атрымалі, яны не могуць быць намеснікамі альбо старшынямі прафсаюза. І сітуацыя, у якой зараз апынуўся прафсаюз, і тая сітуацыя, у якой мы зараз вымушаныя працаваць, кажа пра тое, што павінны быць абраны новы старшыня, і гэта будзе чалавек, які будзе насіць нейкае іншае прозвішча. І ты кажаш пра інсайды, я магу сказаць так, што у гэтай сітуацыі, калі прафсаюз апынуўся ў вельмі складанай момант сваёй гісторыі, я прыняў для сябе асабіста рашэнне, што я буду балатавацца на кіраўніка нашай арганізацыі. Спадар Леонид, скажите мне правду, только не глядите на Стрыжака, глядите на мяне. Мы зараз маем варыянт, калі вот, ну, спадар Геннадзь Федыніч не мае права паводле заканадаўства балатавацца і займаць пасаду старшыні прафсаюза, і таму прыходзіць вот такі Медведзеў, наша мясцовага разліву Стрыжак, які часова падменіць Федыніча, ну, ці там, скажем, шырму зробіць для Федыніча. Так? Ну так, якое пытанне? Так пытанне, гэта просто такая ратацыя?
Ці з'яўляецца Стрыжак Медведзевым беларускага разліву? Да. Не, я... Прафсаюзнага разліву. Прафсаюзнага разліву. Я вельмі доўга працую ў прафсаюзе, у тым ліку і разам з Андрэем Стрыжаком, і скажу, што гэты чалавек падрыхтаваны ва ўсіх сэнсах дзеля таго, каб выставляць сваю кандыдатуру на старшыню. І калі мы кажам, што мы сёння наш прафсаюз у вельмі складанай сітуацыі і трэба штосьці рабіць, то калі мы штосьці хочам рабіць дзеля прафсаюза, то кандыдатура Андрэя Стрыжака – гэта варыянт захоўвання прафсаюза, спасення прафсаюза ў гэтай сітуацыі. Таму што, насамрэч, Геннадзь Федыніч, ён пазбаўлены магчымасці балатавацца, ну і трэба казаць пра ратацыю кадраў. Урэшце рэшт прыйдзе час, калі Геннадзь Федыніч фізічна не зможа балатавацца. І што тады? І тады што? Шукаць Медведзева? А Медведзева хутка не знойдзеш. І калі казаць, умоўна кажучы, ці здольны сёння Стрыжак прафсаюзнага разліву быць Медведзевым, я адказваю, што Стрыжак здольны самастойна узначаліць і кіраваць гэтым прафсаюзам, і ён не патрабуе дзеля таго, каб хтосьці кіраваў ім. Ён сам здольны кіраваць прафсаюзам. Так атрымліваецца, такі Андрэй Стрыжак ўсё ж такі амбіцыйны чалавек, у яго няма зараз жадання прыкрыць часова Федыніча, які з 90-го года... Ну, мабыць, так, недзе з пачатку 90-х год. З пачатку 90-х гадоў узначальвае прафсаюз РЭП, а, як это кажуць, скінуць? Но я бы настойваў, конечно, не выкарыстоўваць такой лексікі і быць больш карэктнымі ў гэтых тэрмінах. Я вельмі паважаю Геннадзя Фёдоровича. Гэта чалавек, які зрабіў вельмі шмат для нашага прафсаюза. Ён стаяў у самых вытокаў у 90-м годзе, калі толькі арганізацыя была створаная. І вельмі шкада, што атрымліваецца тая сітуацыя, якая зараз ёсць. Улада абсалютна непрапарцыйна ўмешалася ў справы нашай арганізацыі, абмежыўшы такім чынам магчымасць яго кіраваць ёй. І нідзе, безумоўна, не ідзе ніякай мовы пра тое, што гэта будзе нейкі пераварот, ці там нейкае скідванне, ці штосьці такое. Мы дэмакратычная арганізацыя, якой кожны сябра мае права вылучыцца на старшыню, і з'езд дэмакратычна зноўку такі можа яго абраць альбо не абраць. Таму тут сітуацыя такая, што гэта дакладна не пра скідванне, гэта пра тое, што я хачу імплементаваць у працу прафсаюза вельмі важныя новыя рэчы, з якімі мы зараз пакуль не працуем. Гэта пытанне трансгранічнага, транспамежнага руха нашай працоўнай сілы. Людзі, якія працуюць у Польшчы, з Беларусі, у Польшчы, у Літве, у Расіі, у Нямецчыны, яны не абароненыя прафсаюзнымі арганізацыямі. У нас ёсць магчымасць выйсці на кантакты з міжнароднымі прафсаюзамі і зрабіць так, каб чалавек уступіў, напрыклад, у рэпе, тут у Гомелі ці ў Мінску, і працуючы ў сябе ў Чэхіі, у чэшскіх будуёвіцах, быў абаронены таксама. Другая штука, гэта тое, што моладзь у нас зараз абсалютна не ведае сваіх правоў працоўных, і прыходзячы на першае працоўнае месца, яны атрымліваюць вельмі вялікія праблемы, і з гэтымі праблемамі сутыкаецца кожны, і мы будзем вучыць людзей, каб яны былі больш гатовы адстойваць свае правы. Ну і вельмі важная яшчэ таксама тэма, гэта тое, што мы будзем больш шчыльна працаваць з праваабарончым сектарам. Такая моя ідэя, бо мы зараз займаемся абаронай сацыяльна-эканамічных правоў, а гэта вельмі блізка да таго, чым займаюцца праваабаронцы, якія абараняюць грамадска-палітычныя правы. Два нюансы. Ты, апроч таго, што займаешся прафсаюзнай дзейнасцю, яшчэ і валанцёр гуманітарнага маршрута, яшчэ і навучальнымі рознымі праектамі займаешся, станеш старшынёй у лепшым выпадкам, ці не зашкодзіць адно другому і другое. Ўсё ж такі Гомель і Мінск, ці не давядзецца тады ў Мінск пераязджаць? Добрае і слушнае пытанне. Канешне, прыйдзецца перафарматаваць свае актыўнасці, скажем так, ад чагосьці нават пазбавіцца цалкам магчыма. Але тут трэба разумець, што я, напрыклад, не бачу ніякай супрацьлегласці ў працы валанцёрам і працы на пасадзе старшыні, калі я буду абраны, і не бачу таксама ніякіх праблем з адукацыйнымі мерапрыемствамі. Больш за тое, прафсаюз зараз будзе яшчэ больш займацца адукацыяй, калі я буду абраны, бо гэта адна з самых важных ідэяў. Да нас прыходзяць людзі, якія не маюць ведаў. Яны бы не трапілі ў тыя сітуацыі, часта з якімі потым прыходзіцца ў суды ісці. Калі яны будуць мець гэтыя веды, то гэта будзе прасцей. Наконт Гомель-Мінск, сучасныя інфармацыйныя тэхналогіі пры добра выпрацаванай сістэме працы могуць дазваляць шмат што рабіць дыстанцыйна. Безумоўна, у Мінску я буду бываць часцей. На пэўны час, магчыма, і прыйдзецца пераехаць. Але цалкам Гомель пакідаць я не збіраюся. Ну, інфармацыйныя тэхналогіі, конечно, дазваляюць, але
ніякі скайп там ці месенджер не заменіць жывой прысутнасці ў студыі Еўрарадыё, павінен табе сказаць. Дзякуй вялікі. Сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы скончыўся. У мяне ў гасцях былі Андрэй Стрыжак, Леонид Судаленко, праваабаронцы, сябры прафсаюза РЭП, ну і патэнцыйны старшыня, магчыма, прафсаюза. А 14 гадзіне у нас чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Госць праграмы – мастак-авангардыст Алексей Хацкевич. Слухайце і глядзіце нас.